Мой поўны пераход да беларускай мовы адбыўся ў 2016 годзе. Я пришла на спектакль «Купаловский театр» по Максиму Гарэцкаму, называется «Две души». Там были слова, якія мяне закранули. Что вы, беларусы, боитесь своей мовы, як лянівы селянин косы. И мне это так запало в мою голову, и я вышла, памятаю, з театра, вельмі ўражаная, пошла и набыла першы свой кубачак кавы по-беларуску. И с гэтага дня я уже все стала на такие рейки, на беларускамоўныя, и пачала развивать себе, как больше докладно размаўляць, как иметь добрый падыход на беларускай мове, на наших пассажиров, как контактаваць з усімі на беларускай мове. Вельмі часто рэагуюць пазітыўна і добра на беларускую мову. Яны кажуць мне дзякуй, так прыемна чуць, што хоць хтосьці размаўляе на нашай беларускай мове. І я таксама ім раю размаўляць на беларускай мове. Калі ласка, размаўляйце са мной. Ой, не, у меня так прыгожа не атрымліваецца, як у вас. А давайте будем стараться, рабіць усе намаганні, тому што і я бываю так блага размаўляю на беларускай мове. По большай частцы яны вельмі удзячныя за беларускую мову. Беларуская мова для мяне гэта жыццё. Притым гэта жыццё у атмасферы сваёй. Там, можна сказаць, такая нейкая абалонка, у якой ты адчуваеш сябе вельмі добра. Ты можаш паказаць сваю душу, можна сказаць, сваё паказаць сябе спокойно, открыто, без ярлыков, без ничего. Можно сказать всякими словами, всякими синонимами про то, что ты зараз думаешь.